Владимир Дубовка. Про деда и внука рассказывает Журавский Савелий. Недзе далёка, у вёсцы маленькой, век доживал свой дедка старенький. Старость не радость, сядя обедать, ежели еться з лыжки у деда. Позаливают чысы об устак, ён і саціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны деда старога есці саджалі каля парога. Ён там і снедаў, там і обедаў, там з унукам меў і бяседы. Дедаў унучак, мамін сыночак, ножик узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам? Будзе, матоля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прымуе есці сабою. Калі карыцца вас пасаджаю, после заціркі наливаю. Тата на маму, мама на тату глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу деда старога больш не саджалі каля парога.